Праўда, пра скандалы, пра якія не любяць успамінаць на захадзе. 200 мільярдаў еўра. Паўтару яшчэ раз. 200 мільярдаў еўра. Не на Маскве, не ва ўкраіне, не ў нейкай карумпаванай постсавецкай рэспубліцы, у Даніі, у адным з самых паважаных банкаў Еўропы. Паміж 2007 і 2015 гадамі праз эстонскі філіал Данскі банк прайшло каля 200 мільярдаў еўра падазроных транзакцый. Скандал стаў адным з найбуйнейшых расследаванняў адмывання грошай у гісторыі Еўропы. І калі ў апошні раз вы чулі, каб хтосьці казаў: Данія, гэта такая карумпаваная дзяржава, фу. Напэўна, ніколі, таму што ёсць міф. Міф, які нам прадавалі дзесяцігоддзямі і прадаюць нават зараз. Што карупцыя жыве дзесьці там, на ўсходзе, у такіх карумпаваных краінах, як Украіна, як Беларусь, у Балгарыі, у Румыніі, дзе заўгодна, толькі не ў кабінетах людзей у дарагіх касцюмах у Брюсселі, у Вашынгтоне, у Франкфурце або Цюрыху. Снежань 2008 года нямецкі прамысловы гігант Siemens згаджаецца выплаціць больш за 1,5 мільярда долараў штрафаў і кампенсацый пасля расследаванняў у ЗША і Еўропе. Гэта быў найбуйнейшы карупцыйны штраф у карпаратыўнай гісторыі на той момант. Следчыя выявілі глабальную сістэму хабарніцтва. Паводле расследаванняў кампанія выкарыстоўвала сакрэтныя рахункі, фонды і пасярэднікаў для атрымання кантрактаў у розных краінах. У матэрыялах даследаванняў нават згадваліся валізкі з наяўнымі грашыма. Ой, гэта так па-украінскі, гэта так па-беларускі, праўда? Гэта не была маленечкая фірма, нейкі мясцовы бізнесмен альбо чыноўнік. Гэта была адна з самых вядомых кампаній Германіі, краіны, якую часта паказваюць як узор законнасці. Як вам такое? А цяпер звяртаемся да Даніі. 2018 год. Выбухае скандал вакол Данскі банк. Унутранае расследаванне паказвае, што праз адзін эстонскі філіал прайшло каля 200 мільярдаў еўра падазроных плацяжоў. Для параўнання, гэта больш, чым гатавы ВУП многіх дзяржаў. Гэта не канверт пад сталом, гэта не шакаладка, гэта прамысловы маштаб фінансавых потокаў. Скандал прыводзіць да адставак кіраўніцтва банка. Пазней банк прызнае сур'ёзныя правалы кантролю. У 2022 годзе ў ЗША Данскі банк пагадзіўся на урэгуляванне, якое ўключала каля 2 мільярдаў долараў выплат. 202. І вось пытанне маё асабістае. Чаму пасля гэтага ніхто не называе Данію бананавай рэспублікай, неадукаванай, нецывілізаванай, калхознай, карумпіраванай? 9 снежня 2022 года. Брюссель. Паліцыя праводзіць рэйды. Знаходзіць больш за 1 мільён еўра наяўнымі. Як это выглядае, так цікава. Арыштоўваюць людзей, звязаных з Еўрапарламентам. Сярод фігурантаў віцэ-прэзідэнт Еўрапейскага парламента Ева Кайлі. Следства падазрае схему ўплыву на еўрапейскіх палітыкаў у інтарэсах замежных дзяржаў. Гэта не сцэнар Netflix, гэта еўрапейскі парламент, сэрца еўрапейскай дэмакратыі. І гэта адбылося не ў 1980-х, а ў 21 стагоддзі, прямо тут, прямо зараз. Цяпер гісторыя іншага тыпу, не пра канверты, не пра рахункі, а пра ўладу карпарацыі. У 1977 годзе ў ЗША пачынаецца міжнародны байкотны след. Прычынай становіцца крытыка маркетынгу дзіцячых сумесяў у бедных краінах. Крытыкі сцвярджалі, што агрэсіўнае прасоўванне сумесяў у рэгіёнах з недахопам чыстай вады прыводзіла да недаядання і хваробаў дзяцей. Уявіце сабе, мамам у гэтых краінах казалі: не трэба карміць натуральным спосабам. Багатыя і адукаваныя белыя людзі кормяць сваіх дзяцей з бутэлечкі, а потым дзіця памірала ў мамы на руках, таму што ў той мамы проста не было чыстай вады. Скандал гэты быў настолькі вялікім, што ў 1981 годзе Сусветная арганізацыя аховы здароўя прыняла міжнародны кодэкс маркетынгу заменнікаў груднога малака. Гэты найбуйнейшы карпаратыўны скандал у гісторыі быў не звязаны з Афрыкай, не звязаны з Беларусю або Украінай або іншай беднай краінай, а са швейцарскай транснацыянальнай кампаніяй, якая прадае свае тавары. У любой краме зараз можаце прыйсці і пабачыць іх тавары. А цяпер амерыканскі цікавы спосаб. У ЗША ўплыў грошай на палітыку часта адбываецца не праз канверты, а праз лабізм, абсалютна афіцыйна. Лабізм – гэта фінансаванне кампаній, фінансаванне аналітычных цэнтраў і фінансаванне даследаванняў.
Гэта палітычныя камітэты. Калі ў адной краіне бізнесмен дае грошы палітыку і атрымлівае патрэбны яму закон, гэта могуць назваць хабарніцтвам. Калі тое самае адбываецца праз складаную сетку афіцыйных механізмаў, гэта называецца лабізм. Форма іншая, форма афіцыйная. Пытанне ўплыву застаецца тым жа. А цяпер пагаварым пра навуку, якая прадаецца. Усе мы ведаем, што ў ЗША едуць шмат найлепшых навукоўцаў планеты. І вось што яны робяць. 2015 год. Журналісты атрымліваюць электронныя лісты і фінансавыя дакументы, звязаныя з кампаніяй Coca-Cola. Высвятляецца, што прафесар універсітэта Каларада і вядомы эксперт па харчаванні Джеймс Хилл атрымаў каля $550 000 ад Coca-Cola на ганарары, паездкі, адукаваныя праграмы і даследаванні. Як быццам штосьці тут трэба даследаваць. Як быццам мы не ведаем, што Coca-Cola і здаровая ежа не могуць спалучацца. І бачыце, гэта не выпадковы блогер, не тик-ток-інфлюэнсер, не чалавек з фэйкавым дыпломам. Гэта быў адзін з самых вядомых спецыялістаў па праблемах нутрыцыялогіі ў ЗША. Яго арганізацыя павінна была вучыць людзей, што недахоп фізічнай актыўнасці, спажыванне салодкіх напояў з'яўляюцца нездаровай прывычкай. Гэты чалавек на тэлебачанні сказаў, што маленькая пушка Coca-Colы – гэта нармальны, здаровы дадатак для дзяцей у школе на ланч. І гэты чалавек, гэты эксперт хадзіў па праграмах тэлебачання і казаў: не турбуйцеся пра салодкія напоі, цукар гэта наогул нармальна, трэба проста рухацца, трэба хадзіць у зал, трэба бегаць і прыгаць, і ўсё будзе нармальна. І што гэта такое? Гэта навука альбо гэта ўжо маркетынг? Бо праблема карупцыі гэта не заўсёды валізка з грашыма пад сталом. Часам гэта грант, месца на канферэнцыі, часам гэта незалежнае даследаванне, прафінансаванне тымі, хто атрымае выгаду ад яго вынікаў. І калі гэта адбываецца ў Вашынгтоне або Каларада, гэта чамусьці называюць не карупцыяй, гэта называюць супрацоўніцтвам, кансультаваннем, партнёрствам, калабарацыяй. Але калі падобнае адбываецца ва ўкраіне ці іншай беднай краіне, раптам усе пачынаюць казаць пра маральную катастрофу. Гэта відэа не пра тое, што ва ўкраіне няма карупцыі. Ва ўкраіне ёсць шмат карупцыі. Як у любой посткаланіяльнай краіне, ва ўкраіне, у Беларусі і ў другіх краінах, якія пацярпелі ад СРСР, будзе шмат карупцыі. Але карупцыя ёсць і ў Германіі, і ў Францыі, і ў Даніі. Гэта відэа пра міф, што карупцыя гэта нейкая генетычная хвароба ўсходняй Еўропы. Бо факты паказваюць іншае. Карупцыя ёсць там, дзе ёсць людзі. Гісторыя паказвае, чым больш грошай круціцца ў сістэме, тым больш спакуса купіць уладу. Напішыце ў каментарах, ці ведалі вы пра скандал з Nestlé і што вы будзеце рабіць зараз, калі вы не ведалі. Пастаўце падабайку гэтаму відэа і не забывайце, што мы жывём у посткаланіяльнай прасторы, і калі вы чуеце апакаліптычныя, істэрычныя, катастрафічныя сцэнарыі пра карупцыю ў нашых краінах, гэта міф, гэта наратыў, які працуе супраць нас. Каб рабіць работу, трэба быць спакойным. Таму трэба ведаць факты, трэба імі размаўляць, трэба людзям даводзіць гэта і спакойна рабіць сваю работу.